Тры беларускія заказнікі Спораўскі, Званец і Налібоцкі атрымалі сертыфікаты на новую спецыяльную тэхніку. Знаёмства з яе работай адбылося ў спораўскім заказніку. Энерганасычаныя трактары, лесагаспадарчыя мульчары, касілкі і тэхналагічныя аўтамабілі дазволяць арганізаваць поўны тэхналагічны ланцуг пакашэння і выкарыстання расліннай біямасы балот і пойменных лугоў. Как минимум 500 лет эти участки выкашивались людьми. А уже 25-30 лет они перестали выкашиваться, и потому активно зарастают. И если ничего не делать, то эти низинные болота как таковые исчезнут, их не останется. То есть только активное управление сможет их спасти. Падчас дэманстрацыі магчымасцяў сучасны трактар з лёгкасцю зразае і здрабляе хмызняк, фармуе з яго рулоны. Біямаса высахне ў натуральных умовах і будзе перапрацаваная на дранку. Пянькі, што засталіся, здрабняюцца мульчарам. Такім чынам, пасля праходжання тэхнікі нізіннае балота набывае натуральны выгляд. Скоро уже должен быть закуплен пресс-подборщик. И да, в планах реализация, скажем так, найти баланс между экологией и экономикой. Праект «Ветландс» працягнецца да лістапада 2022 года. Яго мэта – укараненне прыродаахоўна-арыентаваных і фінансава ўстойлівых падыходаў да кіравання лясамі і водна-балотнымі угоддзямі на асабліва ахоўных прыродных тэрыторыях і па-за імі. Гэта дасць магчымасць атрымаць выгады ў захаванні глобальна значнай біяразнастайнасці клімату і землекарыстання. Акрамя таго, ствараюцца новыя працоўныя месцы. Будучыня Беларусі завязана на яе прыродзе. Да таго ж у Беларусі ёсць добрыя тэхналогіі, ёсць дзіўны чалавечы патэнцыял, і калі ўсе гэтыя тры складаючыя сумяшчаюцца, гэта дае велізарны рэсурс для развіцця краіны. Гэты чалавек, які цяпер кіруе гэтым велізарным трактарам, гэта прыклад таго, што Беларусь акцэнтуе ўвагу на стварэнні новых зялёных працоўных месцаў. Гэта працоўныя месцы, якія не знікнуць, а якія заўсёды будуць запатрабаваныя, улічваючы вялікую цікавасць да развіцця зялёнай эканомікі. Новая тэхніка дапаможа спыніць зарастанне адкрытых балот і пойменных лугоў дрэвамі і хмызнякамі і тым самым аднавіць месцы гнездавання вяртлявай чарацянкі ў заказніках Спораўскі і Званец і стварыць лугавыя кармавыя угоддзі для еўрапейскага зубра ў заказніку Налібоцкі.